Пілотны праект па стварэнні кабінета пацыента стартаваў у Беларусі. На сайтах паліклінік можна стварыць уласны уліковы запіс. Пакуль онлайн-сервіс запушчаны ў 2 паліклініках Мінска, і яго працягваюць укараняць у розных медцэнтрах. Расце выкарыстанне і тэлемедыцынскага кансультавання. Пацыенты з рэгіянальных бальніц актыўна звязваюцца са спецыялістамі сталічных РНПЦ ў рэжыме онлайн. Аб навацыях і дасягненнях на тыдні ішла гаворка на вялікай калегіі Міністэрства аховы здароўя. Мы говорим о том, что отрасль имеет очевидное достижение. Это и новые технологии, которые пришли в нашу отрасль. Порядка более 280, которые были разработаны в наших как научных, так и практических учреждениях. Это тысячи операций кардиохирургических, нейрохирургических, сложнейших оперативных вмешательств. Конечно же, это те показатели деятельности, которые, в общем-то, тоже имеют позитивное движение. Мы с вами стали жить несколько дольше. Это тоже нас радует. Летась на свет з'явились каля 95 тысяч беларусаў, а дзіцячая смяротнасць у нашай краіне зніжана да рэкордных паказчыкаў.